Спадарожнік Анжелікі Мельнікавай у паездках агент беларускіх спецслужбаў з пашпартам прыкрыцця. Новыя падрабязнасці смерці 14-гадовай дзяўчынкі з Ельску, а таксама чаму магілёўцы пратэстуюць супраць будаўніцтва новай царквы. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, Віталь Бабін. Запрашаю на пятнічнае выданне па-беларуску без цэнзуры. Пачынаем выданне з новых звестак у рэзананснай справе знікнення былой спікеркі Координацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай. У новым расследаванні польскага выдання «Палітыка» і расійскага інсайдера, прыведзеным пры дапамозе беларускага расследавальніцкага цэнтру, называецца імя мужчыны, з якім у Мельнікавай былі рамантычныя стасункі. Імаверна, гэтыя кантакты сыгралі вырашальную ролю ў знікненні жанчыны. Як удалося высветліць журналістам, мужчына, з якім мела адносіны Мельнікава, гэта 32-гадовы Алексей Віталійевич Лабеев, супрацоўнік беларускіх спецслужбаў, які мае так званы пашпарт прыкрыцця на імя Алексея Гардзеева. Мужчына скончыў вайсковы факультэт БДУ. Стасункі Мельнікавай і Лабеева-Гардзеева пачаліся не пазней за лета 2023 года. Тады агент набыў квіткі на самалёт з Масквы на Кубу для сябе, Анжелікі і ейнай маці. Пазней пара таксама была разам на Шры-Ланцы. Мы пакуль што ўсё роўна не маем пэўнасці, ці Анжеліка працавала на спецслужбы, ці яна стала ахвярай нейкага шантажу. Ён вучыўся ў БДУ, і падчас таго, як быў студэнтам, ён быў дакладчыкам на канферэнцыі по ваеннай псіхалогіі устаўных дачыненняў. Вось, значыць, інсайдер паказвае, што Анжеліка Мельнікава была уразлівай патэнцыйна да так званай мядовай лавушкі. Такое ўражанне, што ён спрабаваў зацягнуць Мельнікаву ў Маскву. Спадарства, гэтую тэму яшчэ абмяркуем у студыі Белсат, так што заставайцеся з намі. З намі на сувязі будзе Цімур Алеўскі, шэф-рэдактар «The Insider» і суаўтар гэтага матэрыялу. З'явіліся новыя падрабязнасці з Ельску, дзе днямі ў цэнтральнай раённай больніцы раптоўна памерла 14-гадовая дзяўчынка. Высветлілася, што перад шпіталізацыяй непаўнагадовая 4 дні была на бальнічным. Але ў дзень трагедыі яна хадзіла закрыць яго, бо пачувалася добра. Пра гэта медыям распавёў бацька дзяўчынкі. Больш дэталяў у нашым наступным матэрыяле. Падзеі, што прывялі да смерці падлетка ў ельскай лякарні, развіваліся імкліва. Пасля прыходу ў паліклініку о 10 ранку дзяўчынку накіравалі ў лякарню. Адтуль о 13:35 бацькам патэлефанавалі і паведамілі, што дзіця ўвайшло ў кому. Толькі о 5:45 прыехаў рэанімабіль з Мазыра, але пастанавілі выклікаць спецыялістаў з Гомля. Медыкі адтуль прыехалі толькі о 11:50 ночы. Праз 20 хвілінаў бацькам паведамілі пра смерць дзяўчынкі. Большая часть людей Ельска знали мою дочку. Знали, какая она добрая, веселая, позитивная. Бацька не хаваў эмоцыяў у тык-току. Пазней ён паведаміў медыям дэталі справы. Да таго, як патрапіць у лякарню, яна 4 дні была на бальнічным з кашлем і болямі ў горле. У той дзень яна ішла закрываць бальнічны, бо адчувала сябе добра. Тэмпературы не было. Нават паспела паведаміць класнай кіраўніцы, што гатовая вярнуцца да заняткаў. Дзяўчынку суправаджала мама, яны разам даведаліся. Трэба шпіталізавацца, бо ёсць хрыпы ў лёгкіх. Здарэнне агаломшыла сацсеткі. Перш за ўсё тым, што спецыялістаў з Мазыра і Гомля чакалі настолькі доўга, хаця ехаць з Мазыра да Ельску аўтам 30 хвілін. А з Гомля каля 2,5 гадзінаў. Реанимобиль с опытными специалистами, которые умеют стабилизировать состояние человека, везет их в более оснащенную клинику. И это должно происходить быстро. Почему реанимобиль ждали 3 часа? Почему? Вот это вот основной на самом деле вопрос.
У соцсетках працягваюць будаваць і тэорыі наконт таго, што ж здарылася. На відэа першакрыніцы ў тыктоку ўжо 700 000 праглядаў і амаль 800 каментароў. Бацька дзяўчынкі апублікаваў некалькі відэа са сваімі версіямі здарэння. Определенные виды бактериальных инфекций, там пневмококковая пневмония, к примеру, может развиваться достаточно сильно и вызывать стремительное осложнение в виде токсического шока, что вот, например, могло произойти. Ну и анафилактическая какая-то реакция на какой-то препарат, который был введен в стационаре. То есть вариантов развития событий множество, и это не всегда обязательно какая-то врачебная ошибка. У Ельскім раённым аддзеле следчага камітэту распачалі правяранне, у тым ліку дзеянняў медыкаў, і папярэджваюць пра адказнасць за распаўсюд домыслаў, ад штрафу да арышту. А тым часам, са словаў бацькі памерлай дзяўчынкі, ягоную сям'ю запужваюць. Я добьюсь полноценной, справедливой ситуации. То, что там бегают социальные службы, запугивают моих детей. Ужо тыдзень пасля трагедыі ў Ельску. Дзяўчынку, якая марыла зрабіцца настаўніцай і навучыцца ездзіць на матацыкле, надойчы пахавалі. Ані праваахоўныя органы, ані мясцовыя ўлады не паведамляюць пра хаду справы. І такая таямнічасць выклікае ў грамадстве яшчэ болей пытанняў. Марыя Сысой, Белсат. Самаабвешчанае кіраўніцтва Беларусі ведала пра планы Расіі напасці на Украіну і спрыяла ўтойванню рыхтавання да ўварвання. Беларускія ідэалагічныя і спецыяльныя падраздзяленні бралі ўдзел у інфармацыйным прыкрыцці будучай агрэсіі. Гэта вынікае з новай справаздачы арганізацыі «Белпол» пра ролю ўдзелу рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. З падрабязнасцямі Руслан Ігнатовіч. Сёння ў Варшаве прэзентавалі першы сістэматызаваны даклад, прысвечаны ўдзелу рэжыму Беларусі ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. У рыхтаванні дакументу бралі ўдзел эксперты і прадстаўнікі ініцыятывы «Белпол». Все это базируется исключительно на информации закрытых источников от тех людей, которые работают на белорусских предприятиях и которые не согласны с тем, что происходит сейчас в Беларуси. Даклад уключае сведчанні, дакументы, фота і відэаматэрыялы, якія даказваюць, рэжым Лукашэнкі адыграў ключавую ролю ў рыхтаванні і рэалізацыі ваеннага нападу на Украіну. Паводле дакладу, самаабвешчанае кіраўніцтва Беларусі ведала пра планы Расіі і спрыяла ўтойванню рыхтавання да ўварвання ва Украіну. Беларускія ідэалагічныя і спецыяльныя падраздзяленні бралі ўдзел у інфармацыйным прыкрыцці будучай агрэсіі. Акрамя таго, на тэрыторыі Беларусі былі разгорнутыя наступальныя групоўкі войскаў РФ, а мясцовая інфраструктура была цалкам падпарадкаваная патрэбам расійскага генштабу. У дакладзе асобна адзначаюцца наступныя факты: стварэння лагеру фільтрацыі для украінскіх палонных і грамадзянскіх асобаў у Гомельскай вобласці, выкарыстанне грамадзянскіх аэрапортаў, больніцаў і школаў для размяшчэння і забеспячэння расійскіх вайскоўцаў, таемнае транспартаванне войскаў Расіі з дапамогай беларускай чыгункі, рэпрэсіі супраць чыгуначнікаў і медыкаў, якія не жадалі браць удзелу ў гэтых аперацыях. Адной з самых гучных частак дакладу сталася аналітыка паставак з беларускіх заводаў узбраенняў на карысць расійскага ВПК. Прадпрыемствы, што раней выпускалі выключна цывільную прадукцыю, напрыклад, аршанскі «Лёгмаш», былі перапрафіляваныя на выраб частак для ракетаў і снарадаў. Толькі летась Беларусь паставіла больш за 150 000 снарадаў, 1 мільён кілаграмаў выбухоўкі, шасі і прыцэлы для танкаў і артсістэмаў, ударныя беспілотнікі тыпу «Чэкан», якія былі зафіксаваны на тэрыторыі Украіны. Мы павінны фіксаваць усе гэтыя злачынствы. Вельмі удзячна беларусам на зямлі, якія, нягледзячы на магчымыя наступствы, яны працягваюць перадаваць гэтую інфармацыю, каб мы маглі яе фіксаваць і пускаць у дзела. І, канешне, кожны, хто аддае злачынныя прыказы, яны павінны памятаць пра тое, што ўсё роўна справядлівасць яна прыйдзе раней ці пазней. Цяпер матэрыялы дакладу маюць быць выкарыстаныя для дыпламатычнага ціску на краіны, якія дасюль вагаюцца з ацэнку ролі рэжыму Лукашэнкі ў гэтай вайне.
Вся информация, которая описывается в этом докладе, уже давным-давно передана нашим европейским партнерам, и в том числе, конечно же, Украине. Многое из этой информации уже нашло свое, скажем так, отражение в тех же самых санкционных пакетах. Поэтому, скажем так, работа по доклад – это уже некое просто опубличивание всей этой ситуации и придача, и, скажем так, такой международного какого-то резонанса. Гэты даклад – доказ таго, што лукашэнкаўская Беларусь сёння не ахвяра, а суагрэсар, і што без прызнання гэтай ролі справядлівасць як для Украіны, так і для Беларусі будзе недасягальная. Руслан Ігнатович, Белсат. Былы беларускі палітвязень Александр Вітухноўскі, які ваяваў ва ўкраіне на баку расійскіх акупацыйных войскаў, загінуў на фронце яшчэ ў пачатку года, паведамляе наша Ніва са спасылкаю на сяброў маладзёна. Нарадзінцу Гомля Александру Вітухноўскаму было 24 гады. У 2023 годзе хлопца судзілі за нібытае распальванне варожасці і дзеянні, што груба парушаюць грамадскі парадак. Дэталі прысуду невядомыя, але летась увесну маладзён ужо выйшаў з калоніі на свабоду. Сябры Вітухноўскага распавядалі, што былы палітвязень сышоў у манастыр, аднак у лістападзе Александр выклаў фота з расійскім жаўнерам на ўкраінскім фронце. Імя Вітухноўскага таксама фігуруе ў спісе звестак 742 беларускіх грамадзянаў, якія паводле ўкраінскага праекту «Хачу жыць» ваююць на баку Расіі. Гэту інфармацыю пацвярджаюць і беларускія расследавальнікі. Паводле іх ва ўкраіне ў баях на баку акупацыйнага расійскага войска ўжо загінулі сама меней 96 беларусаў. Еўрапейскі звяз рыхтуе вырашальны крок супраць аднаго са сваіх неадназначных чальцоў вугоршчыны. Краіну могуць пазбавіць права голасу ў еўрапейскім звязе. Ужо 27 траўня Рада Еўрапейскага звязу правядзе чарговае слуханне ў межах гучнай і рэдкай працэдуры паводле артыкулу 7 дамовы аб еўрапейскім звязе. Яшчэ адна краіна, Сербія, можа страціць магчымасць уступіць у ЕЗ. У сітуацыі разбіраліся мае калегі. У цэнтры канфлікту сістэматычнае парушэнне вугоршчыною базавых еўрапейскіх каштоўнасцяў, дэмакратыі, вяршэнства закону і правоў чалавека, сцвярджаюць у Брюсселі. Працэдура была ініцыяваная яшчэ 7 гадоў таму, і толькі цяпер абмеркаванне вяртаецца на ўзровень міністраў. На фоне росту міжнароднага ціску Орбан узмацняе жорсткасць унутранай палітыкі, абмяжоўвае свабоду медыяў, узмацняе ціск на суды і ЛГБТ-супольнасць, спрабуе дыскрэдытаваць апазіцыю. Пазбаўленне вугоршчыны права голасу патрабуе аднагалоснага ўхвалення ўсіх краінаў ЕЗ, што для Брюсселя ёсць не толькі юрыдычным, але і палітычным выклікам. Тым часам аказалася пад пытаннем і будучыня Сербіі ў еўрапейскім звязе. З такім месседжам у Белград прыбыла кіраўніца замежнапалітычнай службы ЕЗ Кая Калас. У ейных словах прагучаў выразны і жорсткі сігнал. Калі Сербія сапраўды імкнецца ў Еўропу, ёй час зрабіць дакладны геапалітычны выбар і пацвердзіць словы справамі. У нашых перамовах мы закранаем і шырэйшыя праблемы еўрапейскай бяспекі. Сербія стаіць перад стратэгічным геастратэгічным выбарам, дзе яна хоча быць. Палітычнае кіраўніцтва краіны працягвае называць уваход у еўразвяз сваёю стратэгічную мэтаю. Аднак у Брюсселі хочуць пабачыць дзеянні, якія дакажуць гэтыя словы. Еўрапейская будучыня Сербіі залежыць ад каштоўнасцяў, якія яна будзе адстойваць. На фоне нядаўняга візіту сербскага прэзідэнта Александра Вучыча ў Маскву, дзе ён прысутнічаў на парадзе з Владзімірам Пуціным, цярпенне Брюсселю прыкметна змяншаецца. Калас наўпрост заявіла, што не разумее, навошта стаяць побач з лідарам, які развязаў разбуральную вайну ва ўкраіне. Таксама палітычная дзяячка сустрэлася з удзельнікамі шматмесячных пратэстаў, маладымі сербамі, якія патрабуюць рэформаў, свабоды прэсы і барацьбы з карупцыяй. Сербія ўжо 13 гадоў застаецца ў статусе кандыдата на ўступленне ў ЕЗ. Пасля Белграду Кая Калас адправілася ў Прыштыну, сталіцу Косава. Сербія дагэтуль не прызнае незалежнасці гэтай дзяржавы. Кіраўніца дыпламатыі ЕЗ паведаміла пра намер неўзабаве запрасіць прадстаўнікоў Белграду і Прыштыны ў Брюссель, каб абмеркаваць канкрэтныя крокі да прымірэння. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Тым часам Расія і Украіна распачалі самы буйны абмен ваеннапалоннымі з пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі. Пра пачатак абмену ў фармаце 1000 на 1000 напярэдадні распавёў амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп.
Такі маштабны абмен, мабыць, зойме некалькі дзён. Украінскі прэзідэнт Владзімір Зеленскі пацвердзіў, што сёння дадому вернуцца 270 украінскіх ваяроў і 120 цывільных асобаў. Аналагічную колькасць вайскоўцаў і цывільных перадалі і краіне-агрэсару. Украінскі лідар анансаваў працяг абмену ў суботу і нядзелю. Дакладнае месца, дзе праходзіць абмен, не называецца з увагі на бяспеку, але найверагодней ён адбываецца на беларуска-украінскім памежжы Гомельскай і Чарнігаўскай вобласцяў. Пагадненне пра абмен 1000 ваеннапалонных сталася хіба адзіным рэальным вынікам расійска-украінскіх перамоваў, якія прайшлі 16 траўня ў Стамбуле пры пасярэдніцтве ЗША і Турэччыны. Вяртаемся ў Беларусь. Улады Магілёва плануюць пабудаваць праваслаўную царкву на тэрыторыі Пячэрскага лесапарку, папулярнага сярод мясцовых жыхароў месца адпачынку. Такі крок сутыкнуўся з рэзкаю крытыкай і абурэннем з боку самых магілёўцаў. Паводле выдання «Наша Ніва» ажно 500 чалавек выказаліся супраць пабудову царквы, што як на цяперашні час выглядае смелым грамадскім учынкам. Рэлігійны комплекс, згодна з думкаю жыхароў абласнога цэнтру, можа парушыць прыродаахоўную зону. У канфлікце разбіралася Аліна Скрабунова. Улады Магілёва узгаднілі будаўніцтва храма Благавешчання Пресвятой Багародзіцы на тэрыторыі Пячэрскага лесапарку. Падчас грамадскага абмеркавання праекту ягоныя праціўнікі і прыхільнікі паспрачаліся, ці ўваходзіць пляцоўка пад будаўніцтва ў прыродаахоўную зону. У эфіры магілёўскага тэлебачання «Беларусь-4» паведамілі. Данная озелененная территория является местом общего пользования. Здесь произрастают обычные дикорастущие, стандартные для нашего региона виды деревьев и кустарников. Никакого отношения к территории Печерского лесопарка она не имеет. Вось толькі іншая інфармацыя вынікае з афіцыйнай мапы заказніку. Такі статус парк атрымаў 4 гады таму. Паводле пастановы гарвыканкаму, ахоўная зона уведзеная не толькі на тэрыторыі Пячэрскага лесапарку, але і на яго перыферыі. І на мапе добра бачна, што пляцоўка пад будаўніцтва царквы уваходзіць у ахоўную зону. Почему, например, запрещено строительство культовых объектов? Потому что предполагается посетители, многие из которых будут приезжать на машине. Это дополнительная нагрузка на, так сказать, экосистемы защищаемые. И это тот фактор, который может привести к их разрушению. Разам з самой святыняй праект забудовы прадугледжвае узвядзенне дому прычту, гаспадарчага блоку, ратонды, дзіцячай пляцоўкі, паркінгу і месца для забеспячэння кругавога абыходу бажніцы падчас царкоўных святаў. В Могилеве утверждена зона озелененных территорий общего пользования. Она утверждена в марте 2022 года. И, опять же, эта территория входит относится к территориям природных парков. И там тоже строительство культовых объектов запрещено. Ахоўную зону Пячэрскі лесапарк стаўся менавіты таму, што гэтага некалькі год запар дамагаліся магілёўскія экалагічныя актывісты. Цяпер жа ўлады ігнаруюць не толькі ўласныя нормы, але і пазіцыю жыхароў. У камісіі горадабудаўніцтва заявілі, што прыхільнікаў будаўніцтва царквы болей за сотні магілёўцаў, якія не пабаяліся афіцыйна выказаць пратэст. Аліна Скрабунова, Белсат. Уручэнне ўзнагародаў на урачыстай лінейцы, святочны канцэрт і нават салют. У Гомлі завяршаецца двухдзённы рэспубліканскі апошні званок. Паводле Міністэрства адукацыі удзел у ім узялі больш за 1500 11-класнікаў з усёй краіны. Заўтра ж апошнія званкі для выпускнікоў прагучаць ва ўсіх школах Беларусі, а на наступным тыдні першыя іспыты. Працягне тэму Ірына Дарфічук. Для пераважнай большасці школьнікаў гэты гук азначае доўгачаканыя канікулы. Але ў выпускнікоў пачынаецца найбольш нервовы і напружаны час. Ужо ў панядзелак 11-класнікі пачнуць здаваць цэнтралізаваны экзамен. Ёсць змены ў параўнанні з мінулым годам. В этом году введен запрет на использование смартфонов и средств аудио-видео-фотофиксации на всей территории пункта проведения Ц, не только в самой аудитории. Второе нововведение – это на централизованном экзамене больше не будут присутствовать учителя-предметники. Да ўдзелу ў цэнтралізаваным экзамене
экзамене зарэгістраваліся амаль 57 тысяч выпускнікоў. Сярод прадметаў на выбар, экзамен для якіх пройдзе 26 траўня, найбольшай папулярнасцю карыстаецца матэматыка. Яе абралі амаль 19 тысяч вучняў. У топе таксама грамадазнаўства і біялогія. 29 траўня пройдзе абавязковы моўны экзамен. Беларускую для здавання выбраў толькі прыкладна кожны 6-й выпускнік. Летась гэта быў адзін з 5 школьнікаў. Каждый абитуриент, который будет сдавать централизованный экзамен, увидит в личном кабинете копию своей работы. Поэтому не будет необходимости запрашивать эту информацию в Министерстве или Республиканском институте контроля знаний. Для атрымання атэстату стае паспяховых вынікаў на экзамене, а вось ахвочыя паступіць у вышэйшыя навучальныя установы, апроч 2 прадметаў цэнтралізаванага іспыту, мусяць здаць яшчэ адзін прадмет на цэнтралізаваным тэставанні. На яго запісаліся таксама і тыя, хто летась не змог здаць іспыты паспяхова. За 2 дні удзел у тэстах возьмуць больш як 60,5 тысяч асобаў. Як дапамагчы дзецям паспяхова здаць іспыты? У інтэрнэце ўжо з'явіліся нібыта адказы на экзаменацыйныя заданні, але міліцыя Берасцейшчыны папярэджвае пра махлярства. Цяпер зарэгістравана больш за 10 сайтаў і 20 закрытых тэлеграм-каналаў, што выдаюць сябе за крыніцы зліваў, адказаў на іспыты. Пры рэгістрацыі на такіх рэсурсах школьнікі рызыкуюць страціць не толькі свае грошы, але і асабовыя звесткі. Таму лепш разлічваць на ўласныя сілы. А каб іх хапіла, бацькам трэба забяспечыць дзіцяці добры сон, рэжым заняткаў, зменшыць спажыванне стымулятараў і, галоўнае, зменшыць трывогу, раіць адмыслоўца. Мы обычно рассматриваем один вариант, это успех, но это не совсем верно. У вас должно быть хотя бы 3 варианта, да, успех, не успех и что-то среднее, когда мы получили не совсем то, что хотели. И родители это должны объяснять сначала себе, а потом своим детям. То есть перед этим они должны сесть и рассмотреть с ребенком все варианты. Вынікі цэнтралізаванага экзамену будуць вядомыя не пазней за 11 чэрвеня, абяцае Міністэрства адукацыі. 13 у краіне пройдуць выпускныя вечарыны, а ў другой палове чэрвеня запланаваныя рэзервовыя дні тэставання да іспытаў для тых, хто меў паважную прычыну не здаваць іх у агульны тэрмін. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё, больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзём разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, Віталь, вітаю таксама гаспадарства. Ну а ў студыі Белсат у нас сёння новыя падрабязнасці таямнічага знікнення спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Разам з Цімурам Алеўскім, суаўтарам расследавання, абмяркуем гэтую тэму. Удалося высветліць, што Мельнікава ездзіла адпачываць з супрацоўнікам беларускай вайсковай выведкі. Падрабязнасці ўжо неўзабаве, а пакуль запрашаю гаспадарства на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Вашай увазе Белсат онлайн. Жалезная лэдзі лукашэнкаўскай сістэмы, аматарка шыкоўнага жыцця. Журналісты нашай старонкі belsat.eu распавядаюць пра жыццёвы і кар'ерны шлях Наталі Пяткевіч, якую Лукашенка напярэдадні прызначыў віцэ-прэм'еркай, адказнай ва ўрадзе за сацыяльны блок. На палітычным алімпе лукашэнкаўскай сістэмы Наталя Пяткевіч з'явілася ў 2001 годзе, калі стала прэсавай сакратаркай кіраўніка краіны. У 2004 ужо на пасадзе намесніка кіраўніка адміністрацыі Пяткевіч адказвала за ідэалогію. Паводле былога дыпламата Валера Кавалеўскага, менавіта яна курыравала прававы бок сфальсіфікаванага рэферэндуму, які здымаў абмежаванне на колькасць прэзідэнцкіх тэрмінаў для Лукашэнкі. У адміністрацыі Пяткевіч пратрымалася да 2011-го. Разам з іншымі топ-чыноўнікамі яна і пад персанальныя санкцыі трапляла, і стасункі з Захадам у перыяды адлігі наладжвала. Сярод ейных абавязкаў быў і набор эскортніц для дыктатара, узгадвае былая акторка купалаўскага тэатру Хрысціна Дробыш. У 2014-м Пяткевіч амаль на 10 гадоў знікае з публічнай прасторы, пакуль летась у чэрвені Лукашенка не вярнуў яе на пасаду першай намесніцы кіраўніка сваёй адміністрацыі. І вось новая, ужо урадавая прыступка ў кар'еры чыноўніцы. На старонцы belsat.eu знойдзеце болей як пра стыль жыцця Наталі Пяткевіч, гэтак і пра тое, як чыноўніца зрэагавала на званок ад журналістаў Белсату.
Яны спачатку ўсё расійскае называюць славянскім, каб потым усё славянскае назваць расійскім. Журналістка Наста Захарэвіч у сваёй аўтарскай калонцы на нашым сайце разважае пра тое, як і навошта расійская ідэалогія прысвойвае сабе агульнаславянскую спадчыну. 24 траўня адзначаецца Дзень славянскага пісьменства і культуры. Дата прывязаная да постацяў Кірылы і Мефодія, выхадцаў з тэрыторыі сённяшняй Грэцыі. Расія упарта лічыць гэтае свята сваім і робіць выгляд, што належыць яно найперш расійскай праваслаўнай царкве, зазначае Наста Захарэвіч. Іранічна тое, што браты Кірыла і Мефодій у пытаннях асветніцкай дзейнасці былі літаральна на супрацьлеглым баку спектру ад цяперашніх расійскіх уладаў. Стваральнікі славянскага пісьменства спрыялі гуманітарнаму прагрэсу і відавочна адыгралі вялікую ролю ў тым, каб людзі ў тых мясцінах не пачуваліся адрыванымі ад свету. А што цяпер робіць прэзідэнт Расіі разам з кіраўніком расійскай праваслаўнай царквы? Яны насаджаюць цэнзуру, забараняюць розныя віды асветніцтва і ўвогуле выступаюць супраць любых несанкцыянаваных дзеянняў. Замест ідэалаў пазнання курс на сляпую пакору. Калі б браты Кірыла і Мефодій гэта бачылі, ім, баюся, было б сорамна і страшна. Чым небяспечнае прысвойванне расейцамі гістарычнай спадчыны славянаў і як расійскай прапагандзе падыгрывае лукашэнкаўская. Чытайце на нашым сайце belsat.eu. Чацвёртая гадавіна авіапіратства, зладжанага рэжымам Лукашэнкі. 23 траўня 2021 года беларускія спецслужбы ўчынілі ў Менску прымусовую пасадку самалёту кампаніі Ryanair, які ляцеў з Афінаў у Вільню. На борце самалёта быў тады намеснік галоўнага рэдактара тэлеграм-каналу «Нехта» Роман Пратасевіч. Рэйс FR-978 у той дзень ужо амаль даляцеў да паветранай тэрыторыі Літвы, аднак пазней рэзка развярнуўся і здзейсніў пасадку ў Менску. Згодна з афіцыйнай версіяй спецслужбаў Беларусі, да іх паступіла паведамленне, што самалёт замінаваны. Аднак відавочцы, якія былі на борце Боінга 737, пазней сцвярджалі. Сілавікі паводзіліся так, быццам ведалі, што ніякай бомбы няма. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзіў і авіядыспетчар, які кантраляваў пасадку самалёта. Праз некалькі месяцаў па інцыдэнце мужчына з'ехаў за мяжу і распавёў, што кіраваў аперацыяй афіцэр КДБ, а сапраўдную яе мэтаю было затрыманне Романа Пратасевіча ды ягонай дзяўчыны Соф'і Сапегі. Якія наступствы для Беларусі і выгады для рэжыму Лукашэнкі прынесла гэтая спецаперацыя, як склаліся лёсы яе удзельнікаў. Чытайце на нашым сайце ў матэрыяле Алеся Новоборскага. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацый з нашага сайту belsat.eu. Таксама, калі вы ведаеце захады бяспекі, можаце падтрымаць нашу працу лайкам пад трансляцыю ў YouTube. Наперадзе студыя Белса, запрашаю. Перад тым, як распачаць галоўную тэму сённяшняга выдання падрабязнасці новага расследавання пра знікненне Анжэлікі Мельнікавай, прапануем спадарству прагаласаваць у нашым ананімным апытанні, якое распачалося на YouTube-канале Belsat News. Каго вам шкада ў гэтай сітуацыі? Самую Анжэліку Мельнікаву, Паўла Латушку, мужа Анжэлікі Мельнікавай альбо былога мужа? Нікога не шкада, і вось прыкладна на палову, па 30% набралі адказы вам шкада альбо самую Анжэліку Мельнікаву, альбо Паўла Латушку. Мужа Анжэлікі Мельнікавай шкада толькі 5%, тых, хто прагаласаваў, нікога не шкада, амаль 40%. Ну і нагадаю, што апытанне ананімнае, таму бяспечнае. Галасуйце, мы абавязкова падзелімся вынікамі нашым эфіры і далей. Перайдзем да нашай галоўнай тэмы. Меў жонку і пашпарт прыкрыцця на іншае прозвішча. Сталі вядомыя новыя падрабязнасці пра асобу мужчыны, з якім магла мець стасункі зніклая экс-спікерка Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава. Пра гэта ідзе размова ў чарговым супольным расследаванні беларускага расследавальніцкага цэнтру, польскага выдання «Палітыка» і расійскага «The Insider».
Паводле расследавальнікаў, у Анжэлікі Мельнікавай быў раман з 32-гадовым працаўніком спецслужбаў Беларусі Алексеем Лабеевым, які лятаў паводле пашпарта на імя Алексея Гардзеева. Апошнія гады ён вёў непублічны лад жыцця. Аўтары расследавання прыводзяць толькі адзін фотаздымак, на якім засвяціўся мужчына падчас імпрэзы з удзелам вайскоўцаў у горадні ў 2019 годзе. Вядома, што Алексей Лабеев скончыў вайсковы факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэту, які рыхтуе ў тым ліку кадры для выведкі і КДБ. У 2017 годзе ажаніўся з выпускніцаю таго ж ВНУ Марыною Міхнавец. Расследавальнікі высветлілі, што рамантычныя стасункі Лабеева з Анжэлікай Мельнікавай пачаліся не пазней за 2023 год. Тады, у канцы жніўня, пачатку верасня, яны разам ляталі на Кубу. Прычым квіткі туды для сваёй каханай мужчына набыў з Масквы, але Анжэліка пастанавіла ляцець з Еўропы. З расійскай сталіцы на Кубу з гэтымі квіткамі паляцела маці былой спікеркі Координацыйнай рады. А ў студзені 2024-га Лабеев і Мельнікава ў адны і тыя ж дні былі на Шры-Ланцы. Паводле аўтараў расследавання, на гэтым востраве каханак зрабіў Мельнікавай прапанову пабрацца шлюбам і падарыў пярсцёнак. Раней польскія праваахоўнікі паведамілі, што Анжэліка Мельнікава пакінула тэрыторыю Польшчы і еўразвязу сёлета 26 лютага і вылецела ў Лондан. Паводле расследавальнікаў, маршрут далей пралягаў праз Шры-Ланку і Дубай, дзе след Анжэлікі згубіўся. У сакавіку ж, як высветлілі кіберпартызаны, з рахунку фонду Беларусь Ліберці, які ўзначальвала Мельнікава, былі выведзеныя $150 000. Анжэліка Мельнікава з 2022 года працавала ў камандзе Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. У 2024 годзе яна, як прадстаўніца спісу «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду», была абраная спікеркою Координацыйнай рады. Як і абяцалі спадарству, у нашай студыі на відэасувязі з'яўляецца Цімур Алеўскі, шэф-рэдактар «The Insider» і суаўтар гэтага матэрыялу. Цімур, вітаем вас, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Дякую вам, что пригласили в эфир. Спасибо большое. Очень интересное, интригующее расследование. В этой всей истории остаются еще такие моменты, которые продолжают вопросы провоцировать дальнейшее. Например, вот билеты из Москвы. Да? Анжелика не воспользовалась этим вариантом, она полетела из Польши, но ее мама присоединилась к этому рейсу. Также те факты, что ее муж ездил в Беларусь, дети какое-то время находились в Беларуси. Могли ли через родственников Анжелики надавить, и таким образом она согласилась на сотрудничество со спецслужбами? Как вам это видится? Знаете, спасибо большое за этот вопрос. Самое удивительное, спасибо, что не надо пересказывать расследование, самое удивительное, что в отличие от Анжелики Мельниковой, есть человек, который знает ответы на этот вопрос и может на них ответить прямо сейчас. Просто можно поднять телефон, позвонить маме Анжелики Мельниковой, и будь бы она не в Беларуси или не под каким-нибудь особым давлением, наверное, она бы легко объяснила, что произошло с ее дочерью или за нее заступилась. Казалось бы, да, ведь это же так легко. Но ни вы, ни мы не можем это сделать, и кажется, она тоже. Это очень странная ситуация. Мы понимаем, что в деле появился не пропавший, куда-то девшийся, а вполне себе реальный свидетель, который еще совсем недавно плакал и говорил с журналистами Еврорадио в начале нашего общего расследования. По сути, это, в общем, все журналисты, которые этим занимаются одним общим делом. 2 месяца ищем Анжелику Мельникову и не знаем ничего о ее судьбе. Думаем, то самое хорошее, то самое плохое. И вот, казалось бы, сейчас мама Анжелики Мельниковой могла бы нам сказать, что с ее дочерью случилось, но почему-то этого до сих пор не происходит, и это наводит на разные мысли, которые надо еще осознать, потому что мы по-прежнему до конца не понимаем мотивов Анжелики Мельниковой. Каждое наше новое расследование уменьшает количество версий. Знаете, версий ведь может быть огромное количество, что Анжелика Мельникова, я не знаю, работала на кого-нибудь, кто был просто лично, кому был лично неприятен Павел Латушко. Или там, я не знаю, Анжелика Мельникова работала на какую-нибудь третью спецслужбу. И вот об этом узнали, и она убежала. И вариантов, или там, например, вариант может быть, что вполне реальный, кстати, что Анжелика Мельникова работала, как работала, влюбилась честно в человека и не знала, кто он такой. Вот у этого самого Алексея Лабеева, который получил, в общем-то, соответствующую подготовку для того, чтобы втираться в доверие и обольщать женщин. Может вполне себе он это делать
и заставил он ее совершить что-то, от чего ей не было дороги назад. Но и там она, может быть, не захотела быть и вообще сбежала. Или он ее убил, или она находится в Беларуси. Мы не знаем ответа на этот вопрос, но мы все больше и больше узнаем о том, что с ней происходило. Каждый текст. Мы, конечно, знали, что рано или поздно в этой истории появится спецслужба какая-то. Не могла она не появиться. И, конечно, версия, что появится спецслужба КГБ Беларуси или ГРУ Беларуси, были приоритетными версиями. Мы рассматривали другие, но, очевидно, сразу они не появились, они не возникли. Однако после того, как мы опросили огромное количество свидетелей, и после того, как мы попросили помощи у киберпартизан, которые оказали неоценимую помощь в этом расследовании, без преувеличения я вам это говорю, издание «Инсайдер Политика» и коллеги, Байпол, в первую очередь тоже, смогли обнаружить не только ее бронь в Москву, который пересекается с полетами силовика из Беларуси. Но, что мы выяснили, и это очень важно, вы об этом не сказали, бронь билетов из Москвы на Кубу и обратно была совместная на Лобеева и Анжелику Мельниковой. Кто-то купил сразу 2 билета одной бронью, а потом отдельно еще купил билеты маме. И вся эта компания должна была втроем из Москвы вылететь на Кубу, но Анжелика, видимо, в тот момент не решилась или не успевала, потому что она на самом деле должна была после возвращения с Кубы оказаться очень быстро в Варшаве на границе с Чехией, в городе Карпаче, на экономическом форуме. И там просто по времени так билет был устроен. Они возвращались 5 сентября в 5 часов вечера в Москву, а она должна была 6 утром уже выступать, туда еще ехать на машине. В общем, она, наверное, почему-то не решилась лететь через Москву. Но потом она все-таки оказалась на Шри-Ланке уже в январе 24 года, где вот, собственно, получила свое кольцо в те же даты, в которые этот мужчина, который, видите, там вот на фотографии, которую вы показываете, в 3-м ряду сидит так, что его едва-едва заметно среди высокопоставленных офицеров ГРУ, он тоже летал в этот же отель на Шри-Ланке. И заканчивая эту мысль, я хочу сказать, что мы точно понимаем, что она попала в плохую историю. Мы точно понимаем, что в этом замешан режим Лукашенко и прямо его самые подготовленные псы режима. И мы точно понимаем, что настоящих мотивов Анжелики Мельниковой, утверждений, что она плохой человек или хороший, мы не можем делать сейчас. Этого делать нельзя, потому что мы даже не знаем, жива ли она и находится ли она в Беларуси или нет. Тимур, ці у вас была магчымасць таксама нейкім чынам звязацца, паразмаўляць з мужам ці з былым мужам Анжелікі Мельнікавай? Былі розныя версіі пра тое, што лепшы сябра гэтага чалавека таксама можа мець нейкае дачыненне да спецслужбаў Беларусі. Ну, вообще можно было догадаться по ее словам, что она понимает, что он может быть из спецслужб, либо она была очень наивной дурочкой, потому что объяснить, конечно, ее поведение было трудно. Смотрите, мы разговаривали же не только с ее коллегами, мы разговаривали с ее польскими друзьями, которые, кстати, не знают ее коллег, а они не знают этих польских друзей. Это 2 жизни Анжелики Мельниковой, у нее был ближний круг, вот какие-то там друзья-поляки и его коллеги. Вот они говорят, что она же, когда говорила про этого мужчину, который ей сделал предложение, она говорила, что он спортсмен, и поэтому не может приезжать в Евросоюз. Из-за этого они с ней встречаются в экзотических странах. То ли это была такая слова для отвода глаз, потому что она знала прекрасно, кто он, ей хотела, чтобы ей не задавали вопросы о том, куда она летает, почему он не приезжает к ней в гости. То ли она просто прям не понимала, но вы, наверное, тоже удивились, что это за у вас такой появился ухажер, который не может приехать в Евросоюз. А кто у нас не может приехать в Евросоюз? Чиновник, силовик, спортсмен, это вполне себе легенда. Некоторые спортсмены служат, как вы знаете, да, они находятся в спортивных клубах, они все люди со званиями, они, правда, не могут приехать. Но вот, по крайней мере, об этом можно было догадаться. Что касается мужа, мы пытались с ним связаться, даже не сомневайтесь, и неоднократно. И он отказался это делать, даже
мы поговорили с его другом, который рассказал нам о том, что он прекрасно понимал, что он уезжает в Беларусь, потому что произойдет что-то очень громкое и публичное, но предупредил его, что, как ему кажется, за пару месяцев новостной фон изменится, и он сможет вернуться. Это было, когда Мельникова еще никто не искал, но она уже улетела из Варшавы в самом начале марта. Мы передавали ему просьбу поговорить, вопросы, он на них не ответил. Ну и, в общем, обстоятельства. Возможно, он знает, что с ней случилось, возможно, он защищает детей. Тут вот дальше тоже все очень зыбко, потому что это вопрос версий. Я знаю, что ее знакомые говорили, что муж не поддерживал ее деятельность и скептически относился к белорусской оппозиции. И это тоже одна из причин, почему некоторое время они не жили вместе. Однако с 24 года они съехались и стали жить вместе. Более это того, мы тоже даже очень знаем, что подозрительно. Это очень мы даже знаем, что подозрительно. муж, Почему? вы знаете, ну это странно, согласитесь. Это на самом деле, сейчас я объясню, это не просто подозрительно, это может быть и не подозрительно, это другое, сейчас объясню. Он, чтобы вы понимали, он знал об этом мужчине, который за ней ухаживал, и почему-то это терпел. Правда, ну, может быть, у них был открытый брак, мы не знаем, они там довольно странно жили. Но, тем не менее, он не хотел, чтобы она брала с детей их общих на встречу с этим мужчиной. А она, как минимум, один раз это делала. А как раз вот на Шри-Ланку они летали в январе 24 года втроем, она и дочери, и там вот оказался этот Лобеев, который по паспорту прикрытия был Гордеев. Но теперь, видимо, ему требуется другой какой-то паспорт прикрытия. Думаю, за этим труда большого не составит для тех, на кого он работает. Да, но на самом деле, вы знаете, это может быть подозрительно, но это говорит не столько о том, что она что-то подозрительное делала, сколько о том, что она была довольно уязвима. У нее явно были в жизни обстоятельства, которые делали ее легким объектом для шантажа. И к ней можно было, что называется, подобраться. Если бы она, допустим, была добропорядочным, честным оппозиционером, которого захочет заставить КГБ на себя работать, создается впечатление, вот по сумме наших текстов, что у нее было много уязвимостей, и люди, которые ее окружали, это видели, но они считали, что им это не угрожает, ей это не угрожает, и все нормально, и вообще очень клевый, открытый и замечательный человек. А уязвимости, которые ее окружают, это только шарма ей придает. Это в некотором смысле сейчас многие из них жалеют об этом, рвут на себе волосы и даже пишут, вот как вчера я увидел очень понятное обращение офиса НАУ о том, что да, они согласны, что надо подумать о протоколах безопасности и прочем. Действительно, надо подумать. И тут признание этого момента в своей работе вызывает исключительно одобрение, действительно, это хороший шаг. Что касается другого, понимаете, а вдруг все, что она сделала, ведь то, что она делала, можно воспринимать и как успешную операцию спецслужб. А это был, например, человек, который был ей близок, и с которым они, там, не знаю, вопросы какие-то решали. Потому что, ну, смотрите, она добилась больших высот за очень короткое время. Тимур, а можно мы прервемся, послушаем как раз еще одно мнение, потому что некоторые факты з професійної біографії Алексея Лобеева, яких нема у супольному розслідуванні політики і за інсайдер, нам розповів керівник Байпол Александр Азаров. Александр Азаров, мы с ним об этом говорили, да. Он попал в управление военной контрразведки. Значит, это подтверждается тем, что у него есть паспорт прикрытия, выданный в 2021 году. И, кстати, что очень интересно, паспорт прикрытия выдан за месяц до провокации в отношении Озаренка. Если вы помните, было совершено нападение на Озаренка. Так вот, по нашей информации, данный гражданин Лобеев участвовал в этой провокации. Он получил паспорт прикрытия за месяц до участия в этой провокации. С этим паспортом прикрытия, предположительно, принимал участие в этой провокации и был одним из свидетелей по уголовному делу. Вот. А Анжелика, мы так понимаем, что это его следующая разработка. Вот эти сведения говорят о том, что все-таки это была операция спецслужб. Если это так, то почему власти официальные Беларуси молчат и не хвалятся удачной спецоперацией? Вот сейчас об этом я расскажу. То, что это была операция спецслужб, понятно из нашего расследования, из слов Александра. Он принимал участие в нашем расследовании. Я знаю об этой истории про источник, который говорил, что он сотрудник управления КГБ военной контрразведки. Вполне возможно, но понятно, что откуда-то оттуда.
Дело в том, что Анжелика могла теоретически... Она так далеко и высоко подобралась к польским чиновникам, так легко и заходила в их кабинеты, и с столькими разговаривала, что думаю, что это очень важная информация, которую мы сообщили, что в ее окружении был такой силовик из элитных подразделений спецслужб Беларуси, что, возможно, она, не знаю, может, она пыталась их вербовать. Кто знает сейчас, что она пыталась с ними делать и какие тайны скрывает эта история. Но почему нет ее до сих пор, не представлена она нам, мне почему-то хочется верить, что она честный, порядочный человек, который запутался, которая была обманута и использована КГБ, и которая, поняв, что с ней делают, по каким-то причинам отказалась, понятным причинам, отказалась сотрудничать и попыталась защитить себя попыткой бегства. Вот одна из таких, она немножко сумасшедшая гипотеза и даже немного романтическая. Но, знаете, я когда думаю о том, что она совершила такой сложный переезд из Лондона на Шри-Ланку, тайно бронируя отель, потом на Дубае, по дороге снимая деньги, которых точно не хватит на жизнь долго, но, может быть, они нужны на то, чтобы спрятаться сейчас и прочее. Я думаю, она ведь точно от кого-то скрывалась. Может быть, она скрывалась от польских спецслужб. А может быть, она скрывалась от белорусских спецслужб. А вдруг так получилось, что на нее был компромат, но она не хотела совершать что-то плохое настолько, что это была черта для нее, и она скрывалась от обеих спецслужб. От польских, чтобы не ответить за тот компромат, который есть у белорусского КГБ, а от белорусских, чтобы не совершить то, к чему ее подталкивал человек по фамилии Лобеев или кто-нибудь из его старших кураторов. И вот об этом я не могу перестать думать. Спасибо вам огромное. Дякую вам вялікі за гэтыя падрабязнасці. Я думаю, будзем усе з нецярпеннем чакаць далейшых вашых публікацыяў. І ўсё ж такі галоўнае пытанне, куды знікла Анжеліка Мельнікова, дзе яна зараз знаходзіцца. Я думаю, мы вельмі блізкія да развязання гэтага пытання. Спадарства, наперадзе яшчэ адна тэма. Гэта пытанне таго, як замежнікі бачаць нашу краіну. Професор Лёвенскага універсітэту, палітолог Петер Вермерс захапляецца Беларусю. Нядаўна ён выдаў кнігу, прысвечаную нашай краіне. А таксама правёў адмысловы сімпозіум пад назваю «Мастацтва супраціву. Беларусь праз 5 гадоў», на які запрасіў беларускіх мастакоў, музыкаў і паэтаў. Адразу пасля імпрэзы ў бельгійскім Оксфордзе прафесар даў эксклюзіўнае інтэрв'ю нашаму корэспандэнту Алесю Сілічу. Профессор Вермерс, вы, калі я не памыляюся, написали книгу про Беларусь, и теперь вось провели симпозиум под назваю «Мастацтва супраціву. Беларусь праз 5 гадоў». Чаму Беларусь вам такая цікавая? Беларусь варюзон бейзондер ондерверб. Добрый день. Добрый день. Для мяне Беларусь сапраўды вельмі асаблівая і цікавая, бо ў ёй жывуць людзі, здольныя творча змагацца за дэмакратыю, у тым ліку за межамі сваёй краіны. Нават калі вельмі цяжка, калі існуе аўтарытарная дзяржава, якая не дазваляе ні дэмакратыі, ні свабоды, усё роўна павінны быць асобы, якія працягваюць адстойваць дэмакратыю і змагацца за свабоду людзей. І менавіта гэтым займаюцца шмат беларускіх мастакоў за мяжой. Яны працягваюць абараняць свабоду, задаваць важныя пытанні пра шлях развіцця Беларусі. Назва сімпозіуму гучыць вельмі романтычна, як сказаў бы нават крыху пафасна. Мастацтва супраціву. Тым не менш, не ўсе беларусы з вамі згодныя. Лукашенко застаўся ва ўладзе, больш за тое ён узмацніў рэпрэсіі, рэвалюцыя, значыць, прайграла. Вы з гэтым не згодны? Я думаю, што беларуская рэвалюцыя быццам бы ў маразільніку, пакуль што ў лядоўні, але яна там добра захоўваецца. Раней ці позна яна выйдзе з халадзільніка, і важна, каб былі людзі, якія хочуць яе захаваць, якія прыкладаюць да гэтага намаганні. І я думаю, шмат людзей у розных галінах, даследчыкі, навукоўцы, але і мастакі, паэты, актывісты розных кірункаў працуюць над гэтым. Сваю кнігу я напісаў таксама ад захаплення гэтымі людзьмі, бо зусім не відавочна, што падтрымліваць мастацтва супраціву гэта лёгка. Што вас больш за ўсё здзівіла, ці, скажем так, зачаравала ў пратэстах 2020 года? Жаночыя маршы, ці дзень, калі 400 000 грамадзянаў, паводле некаторых ацэнак, выйшлі 23 жніўня і ў шчыльную падышлі да рэзідэнцыі Лукашэнкі, ці нешта іншае?
Гэта былі вельмі масавыя акцыі пратэсту. Бралі ўдзел шмат пакаленняў. Мяне асабліва кранула тое, што гэта была не толькі моладзь, але і асобы сталага веку. Людзі выходзілі дзеля сваіх блізкіх, дзеля знаёмых. Я думаю, вельмі важна разумець, што мы не самотныя. І гэта было вельмі кранальна і гучала магутна ў гэтых пратэстах. А таксама ўсё, што звязана з гэтым: творчасць, песні, якія спяваліся, мастацтва, візуальнае мастацтва, што натхняла людзей быць уважлівымі. І, вядома, людзі, якія збіраліся разам у дварах, у садках, каб разам граць музыку. Гэта было вельмі моцна і сапраўды ўражвала. Я думаю, шмат людзей у Бельгіі, дзеля якіх я напісаў кнігу, могуць шмат чаму з гэтага навучыцца. Вось што такое салідарнасць. Калі ў Беларусі пачаліся сапраўдныя рэпрэсіі ў 2021 годзе, краіну пакінулі сотні тысяч асобаў. Яны жывуць цяпер у Польшчы, у Літве, тут у Бельгіі, Нідерландах, Нямецчыне і гэтак далей. На вашу думку, як гэта паўплывае на будучыню нашай краіны, калі таталітарны рэжым у Беларусі абрынецца? Я, вядома, не магу даваць прагнозаў, але думаю, тое, што робяць гэтыя людзі, гэта тое, што трымае дух Беларусі жывым. Можна сказаць, што яны арганізуюць сваю ценявую краіну, але, можа, яны якраз і будуюць сапраўдную Беларусь па-за межамі яе тэрыторыі. І калі настане момант, калі з'явіцца магчымасць зрабіць Беларусь вольнаю, гэтыя людзі адыграюць важную ролю. Мяне вельмі натхняе магчымасць сустракацца з імі тут. Як вы напісалі ў запрашэнні на свой сімпозіум, многія беларускія мастакі, музыкі, паэты, рэжысёры абвешчаныя сёння ў Беларусі тэрарыстамі і вымушаныя пакінуць сваю краіну ды жыць у выгнанні. Чаму Лукашенко так баіцца людзей цалкам бяскрыўдных прафесіяў, нават абвясціў іх тэрарыстамі? Гэта паказвае, наколькі рэжым баіцца. І я думаю, рэжым баіцца, бо гэтыя людзі проста ёсць самімі сабой. Яны творчыя і патрабуюць свабоды. І не толькі патрабуюць, але і ўвасабляюць яе. Гэта сведчыць пра тое, што рэжым, магчыма, нашмат слабейшы, як здаецца. Калі ўжо паэт або спявак уяўляе сабою пагрозу рэжыму, гэта сведчыць пра тое, што ён не адчувае сябе ўпэўнена і мусіць абапірацца на апарат жорсткага здушэння, каб застацца пры ўладзе. Гэта некамфортная пазіцыя для любога рэжыму. Чаго насамрэч баіцца Лукашенко? Гневу Пуціна, народных пратэстаў, вокс-пратэстан? Я думаю, і аднаго, і другога. Але што да народных пратэстаў, нават аўтарытарны рэжым павінен ствараць ілюзію падтрымання яго народам, каб паказаць іншым, што яго падтрымліваюць. Я думаю, падтрыманне з боку народу вельмі важнае, і Лукашенко, як уладальнік свайго ўладнага крэсла, разумее, што без яго ўлада можа проста знікнуць, вылецець з-пад ног. Як вы ставіцеся да Святланы Ціханаўскай, абранай прэзідэнткі Беларусі, як я называюць тут на захадзе? Акрамя захаплення і прызнання, цяпер можна і шмат крытыкі пачуць на ейны адрас. Ik denk dat ze in een hele moeilijke positie zit natuurlijk. Aan de ene kant in 2020... Я думаю, яна ў вельмі складанай сітуацыі, натуральна. У 2020 годзе яна павінна была рэпрэзентаваць народ, а потым у замежжы. Гэта няпростая і зусім некамфартабельная роля, але мы бачым, што з пачаткам вайны ў Украіне ўвага да Беларусі аслабла. І ёй, Святлане, вельмі складана трымаць гэтую ўвагу. Гэта няпростае становішча, ёй не пазайздросціш. І я думаю, што любы палітык, які прэтэндуе на нешта, мусіць змагацца з крытыкай. Але крытычныя галасы гэта зусім не заўсёды дрэнна ў дэмакратыі. А галоўны выклік для Ціханаўскай — міжнародная сітуацыя. З аднаго боку Пуцін, з другога Лукашенко ў Беларусі і Трамп у ЗША, і еўразвяз, і вельмі шмат іншых глобальных праблемаў, якія таксама патрабуюць увагі. Пасля другой сусветнай вайны сюды ў Лёвен прыехала даволі шмат беларусаў, якія ў сябе ўдома апынуліся пад нямецкай акупацыяй, а потым уцяклі ад сталінскіх лагероў сюды ў Бельгію. Да гэтага часу памятаю іх на мілагучныя прозвішчы — Жучка, Арэшка, Смаршчок. Я быў з імі знаёмы асабіста, на жаль, іх ужо няма ў жывых. У вас былі нейкія кантакты з гэтымі беларусамі, і калі так, якія засталіся ўражанні? Я не меў кантакту з тымі, каго вы згадваеце, але з асобамі, якія прыехалі сюды ў 1990-х, так. Але асабліва часта я кантактую з больш маладымі беларусамі, у асноўным з моладдзю, студэнтамі, якія жывуць у Лёвене, працуюць над доктарскімі дысертацыямі ці займаюцца літаратурай. Я іх ведаю лепш за старэйшае пакаленне.
пакаленне, але самае цудоўнае гэта тое, што мы бачым, як у замежжы фармуецца беларуская ідэнтычнасць, і, магчыма, яна нават мацнейшая, як у самой Беларусі. І ўсе гэтыя пакаленні робяць у гэта свой унёсак. Вельмі кароткае пытанне, ці ёсць у Беларусі будучыня? Так, я думаю, што надзея на лепшую будучыню – гэта абавязак, місія, заданне. Будучыню, натуральна, цяжка прадказаць. Могуць здарыцца самыя нечаканыя падзеі. Цяпер час быццам спыніўся, але гэта не будзе вечна. Змены будуць. Думаю, мая самая галоўная надзея – гэта тыя людзі, якія не страцілі надзеі. Варун Заудун, чаму бельгійцам трэба ведаць больш пра Беларусь? Або не трэба? Беларусы за мяжою – гэта вялікія абаронцы свабоды. Мы можам шмат чаму ў іх навучыцца. Энтузіязм наконт дэмакратыі. Чаму дэмакратыя важная? І яшчэ беларуская культура такая багатая, а мы, бельгійцы, яе зусім не ведаем. Краіна не такая ўжо далёкая ад Брусэлю, а нашыя людзі зусім яе не ведаюць. Яны не ведаюць ні беларускіх песень, ні беларускай літаратуры, ні беларускіх візуальных мастакоў, ні беларускіх фатографаў ці журналістаў. А ўсе яны між тым робяць фантастычную працу, часта ў вельмі цяжкіх умовах. І ад гэтага сапраўды можна шмат чаму навучыцца. Думаю, фламандцы і бельгійцы могуць шмат чаго пераняць у свабодалюбівых беларусаў. Дзякуй, прафесор. Спадарства, дзякуй вам вялікі за тое, што прынялі ўдзел у нашым ананімным галасаванні. Нагадаю, мы пыталіся, каго вам шкада ў сувязі са знікненнем Анжэлікі Мельнікавай. Саму Анжэліку Мельнікаву 26%, Паўла Латушку 24%, ейнага мужа 4%, нікога не шкада 45%, амаль палова прагаласаваўшых. Ну і на гэтым студыю Белсат завяршаем. Стаўце ўпадабанні, калі для вас гэта бяспечна. Цяпер агляд самых цікавых публікацый з нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. На сёння ў Беларусі амаль 1200 палітычных зняволеных. Такую колькасць падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Ініцыятыва «Дысідэнт» BY налічыла больш за 1300 асобаў. Як вызваліць іх, запыталіся нашыя калегі ў падпісальнікаў YouTube-каналу «Белсат Лайф». У апытанні паўдзельнічалі больш за 200 інтэрнэт-карыстальнікаў. Большасць з іх кажа, што дзеля вызвалення палітвязняў трэба ціснуць санкцыямі на рэжым Лукашэнкі. 12% падтрымліваюць перамовы з рэжымам. 4% мяркуюць, што трэба адмяніць усе санкцыі, а 3% выказаліся за частковае скасаванне абмежаванняў. Ася Паплаўская, у мінулым блогерка і журналістка, некалькі гадоў таму абрала манастыр, аднак зрабіцца манашкай у яе не атрымалася. Таму ў эміграцыі жыццё даводзіцца пачынаць з нуля. Пра дапамогу, якая ёй цяпер патрэбная, Ася распавяла ў праграме «Беларус беларусу». Цалкам выданне глядзіце на YouTube-канале «Белсат Лайф», а праз секунду ў нашым эфіры фрагмент размовы з Асей Паплаўскай. У меня за время моего нахождения в монастыре ни разу не было ни одного медицинского обследования, поэтому, конечно же, денег тоже на какие-то обследования у меня нет, поэтому мне просто нужно сейчас даже пройти все обследования, это первое. Второе, за время моего нахождения в монастыре у меня сломалась, вышла из строя вся моя техника. У меня сейчас есть долг в 10 тысяч злотых, чтобы просто эта техника каким-то образом у меня появилась. И мне нужно будет эти 10 тысяч злотых как-то отдавать. У меня есть краткосрочный проект, организовываю христианский фестиваль, но с учетом всех выплат у меня остается только на жизнь 500 злотых. Нечаканая сустрэча на вуліцах Салігорску. Адная раніца жыхары райцэнтру сталіся сведкамі гарадской прабежкі лася. Відэа з перасоўваннем жывёліны сярод шматпавярховікаў апублікавалі нашыя калегі на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Пакажам яго і ў нашым эфіры праз літаральна секунду.
Сабака на мянушку Дэкстер з амерыканскага штату Каларада стаўся зоркаю сацыяльных сетак. Гадаванец навучыўся хадзіць на задніх лапах пасля няшчаснага выпадку. 9 гадоў таму ў выніку аварыі Дэкстер страціў пярэднюю лапу. Відэа з сабакам, які ўпэўнена крочаць па жыцці, знойдзеце ў інстаграм-акаунце Белсату, а таксама прапаноўваем паглядзець далей у нашым эфіры. Гэта у нас усё. Дзякуем за увагу і, канешне ж, вашыя каментары, а таксама ўпадабанні. З вами працавалі Віталь Бабін і Юлія Лабанова. До новых сустрэчаў на Белсаце.